Вітаем вас! У эфіры «Беларусь-3» навіны культуры на календары 16 лютага. І гэтым разам мы раскажам пра спектаклі адкрытага форума эксперыментальных пластычных тэатраў Беларусі «Пластформа». Завітаем на інтэрактыўную выставу глыбакаводных насельнікаў у такійскі акіянарыум. Агучым цікавыя праекты тэлеканала «Беларусь-3». І павіншуем калектыў выдавецтва «Белкартаграфія» з атрыманнем гран-пры 58-га нацыянальнага конкурсу «Мастацтва кнігі». Народная артыстка Беларусі, выкладчык беларускай дзяржаўнай харэаграфічнай гімназіі каледжа Клара Малышева учора была адзначана японскім ордэнам узыходзячага сонца. Дадзеную ўзнагароду беларуска атрымала за вялікі ўклад у выхаванне японскіх артыстаў балета, а таксама за садзейнічанне ва ўмацаванні сувязі паміж артыстамі балета Японіі і Беларусі. Клара Малышева не толькі навучала японскіх артыстак у Беларусі, але і праводзіла майстар-класы ў балетных школах у розных частках Японіі. Дарэчы, яна стала першым кавалерам японскага ордэна сярод грамадзян Беларусі. А зараз даведаемся, якія яшчэ культурныя падзеі мерапрыемства адбываюцца апошнім часам у нашай краіне. Нават звычайную рэпетыцыю дзіцячы духавы аркестр ператварае ў шоу. Адным толькі гучаннем музыкі сёння гледача не зацікавіш, так лічыць дырыжор калектыву Олег Долмат, які двойчы ў нядзелю праязджае з Брэста і праводзіць заняткі з музыкантамі. Зараз у калектыве амаль 30 чалавек, і ў іх ліку дарослыя ілюстратары, якія і задаюць тон выступленню. З прыходам новага кіраўніка аркестр загучаў па-новаму. Як вынік, адразу 2 гран-пры ў міжнародных фестывалях «Беловежская зорка» и «Мы разом». Не каждый ребенок может самореализоваться в классе, не каждый ребенок может стать солистом, но в оркестре он может играть. Мы в первую очередь садим деток, которые уже более подготовлены к игре в духовом оркестре, то есть уже которые по 2-3 года поиграли на инструментах. У рэпертуары музыкантаў больш за 20 кампазіцый ад маршу да лацінаамерыканскіх матываў і папуры. Белыя ружы, Бесама Муча зараз развучваюць кампазіцыі з гурту Квін Фрэдзі Меркурі. На думку дырыжора Олега Долмата, заняткі ў аркестры дапамагаюць дзецям спазнаць, што такое сцэна і раскрыцца. У гэтым годзе камянецкі дзіцячы духавы аркестр плануе працаваць не менш плённа, каб атрымаць званне узорнага і адправіцца на фестываль маладзёжных духавых аркестраў у Кракаў. Адкрыты форум эксперыментальных пластычных тэатраў Беларусі «Пластформа» 2019 працягваецца гэтымі днямі ў Мінску. На заўтра ў яго праграме пазначаны адразу 2 пастаноўкі. У Нацыянальным цэнтры сучасных мастацтваў пакажуць спектакль «Феміна» Юзафа Маркоцкага, заснаваны на біяграфіі творчасці польскага пісьменніка і мастака Бруна Шульца, дзе ў сюррэалістычнай манеры даследуецца вобраз жанчыны. А на сцэне Рэспубліканскага тэатра беларускай драматургіі пройдзе вечар сучаснай харэаграфіі, дзе акрамя пачаткоўцаў і вядомых беларускіх харэографаў прыме ўдзел выканаўца з Ізраіля Адас Эшель сольнай працай «Драйв». У Залесі ў музеі сядзібе імя Агінскага адкрылася выстава скрозь прызму руінаў літоўскага мастака Раманаса Барысаваса. Гэта сумесны праект установы і генеральнага консульства Літоўскай рэспублікі ў Гродні. Асноўнай тэмай творчасці Раманаса Барысаваса з'яўляецца выява знікаючай архітэктурнай спадчыны ўсходняй Прусіі, Літвы і нават Вялікага княства Літоўскага. У увазе наведвальнікаў прадстаўлена каля 30 акварэльных работ, на якіх адлюстраваны захаваныя фрагменты ад некалі велічных замкаў, маёнткаў і храмаў. Як заўжды, заўтра з самага ранку каманда праграмы «Наперад у мінулае» прапануе вам здзейсніць фальклорную экспедыцыю. Гэтым разам аўтары накіраваліся ў вёску Пласток Любэнскага раёна, каб занатаваць фрагменты тутэйшага абраду стрэчання ў выкананні фальклорнага калектыву «Беражніца». Вынікам вандроўкі стала новая арыгінальная версія старажытнай народнай песні ў выкананні народнага артыста Беларусі Анатолія Ярмоленка. Далучайцеся да фальклорнага падарожжа «Наперад у мінулае» заўтра у 10 гадзін раніцы на Беларусь-3. Дзе ж я буду ночку начаваці, што ж я буду ды вячэраці?
Заўтра ў гомельскім абласным драматычным тэатры адбудзецца канцэрт цыганскага шоу «Алюр». У рэпертуары калектыву фальклорныя мелодыі цыган Расіі, Беларусі, Малдовы, Іспаніі, Румыніі, а таксама песні розных гадоў і кінахіты. Увесь рэпертуар выконваецца ва ўласнай аранжыроўцы Сергея Радзівонова і суправаджаецца арыгінальнымі харэаграфічнымі пастаноўкамі. А ў гомельскім гарадскім маладзёжным тэатры заўтра пакажуць спектакль «Адна Лізавета» паводле п'есы лаўрэата Нобелеўскай прэміі па літаратуры Дар'о Фо. Публіку чакае вострая драматургія, арыгінальныя рэжысёрскія і акцёрскія знаходкі. Пастаноўка пагрузіць гледача ў 17 стагоддзе. На сцэне будуць адбывацца алхімічныя досведы з навядзеннем прыгажосці, будуарныя справы монархавых асоб і каханне і здрады. Далей пазнаёмся з падзеямі, што адбываюцца па-за межамі нашай краіны. У такійскім акіянарыуме «Саншайн» праходзіць інтэрактыўная выстава «Дзіўныя глыбакаводныя насельнікі». Госці могуць не толькі палюбавацца гэтымі стварэннямі, але і дакрануцца да іх. Такійскі акіянарыум – месца, дзе здаецца, што ты апынуўся на іншай планеце. Кожны дзень ён прыцягвае шмат наведвальнікаў. Асабліва зараз, калі тут з'явілася магчымасць зрабіць нешта незвычайнае – дакрануцца да марскіх насельнікаў. Звычайна, мы не можам дакрануцца да глыбакаводных істот, таму я рада, што мае дзеці могуць гэта зрабіць. Я таксама хачу гэтага, але паспрабую ў наступны раз. Акіянарыум знаходзіцца ў гандлёвым цэнтры Саншайн-Сіці. На 3 паверхах размешчана больш за 80 акварыумаў, у якіх знаходзіцца 37 000 рыб, рэптылій і земнаводных. Акіянарыум таксама змяшчае марскіх львоў, пінгвінаў і іншых жывёл і птушак, усяго 750 відаў. Марскіх істот для выставы збіралі падчас глыбакаводнай экспедыцыі. У музеі гісторыі беларускага кіно цягам лютага ладзіцца персанальная рэтраспектыва «Каўказскі ракурс. Атар і аселяне», прымеркаваная да 85-годдзя грузінскага кінарэжысёра. Заўтра ўвазе гледачоў прапануецца трагікамічная прытча «Істаў свет». Гэта гісторыя аднаго афрыканскага племені, жыццёвы ўклад якога муціруе пад націскам новых тэхналогій. Племя з роўнай кемлівасцю прыстасоўвае для сваіх патрэб і дары цывілізацыі і яе адхіды. Але з часам рэчы мяняюць адносіны паміж людзьмі. Карціна была адзначана спецыяльным прызам журы на кінафестывалі ў Венецыі. Праект «Тэатр HD» на вялікім экране заўтра зноў прапануе далучыцца да фільма-выставы «Сальвадор Далі ў пошуках неўміручасці» пра жыццё, мастацтва і гісторыю кахання вялікага і неардынарнага чалавека. Арт-лекторы падорыць унікальны шанец паслухаць інтэрв'ю мастака і ўбачыць эксклюзіўныя кадры, якія прадстаўляюць Далі за працай. Разам з «Тэатр HD» глядач завітае ў знакамітую майстэрню мастака ў Порт-Регатэ, наведае Парыж, Нью-Йорк і родны для Далі Фігерас. Заўтра Нацыянальны мастацкі музей у рамках выставы прыватнай калекцыі графіка Германа Штрука адбудзецца сустрэча з калекцыянерам Уладзімірам Богдановым. Аснову экспазіцыі складаюць 50 работ, створаных Германам Штруккам на тэрыторыі Беларусі, Літвы і Латвіі падчас Першай сусветнай вайны. Калі ён служыў у германскай арміі на ўсходнім фронце, у межах сустрэчы можна будзе даведацца, як нямецкі мастак паўплываў на творчасць Марка Шагала, а таксама задаць пытанні па экспазіцыі. Артысты Чарнігаўскага акадэмічнага музычна-драматычнага тэатра імя Тараса Шаўчэнкі заўтра ў Мінску прэзентуюць смелую і крэатыўную пастаноўку «Вій да Кудрама». Паводле слоў рэжысёра Андрэя Бакірава, гэта спектакль пра пакаянне, у якім гогалеўскія матывы перасякаюцца з сённяшнімі рэаліямі. З аднаго боку, ім паказана гістарычная памяць аб мінулых нястачах і бедах украінцаў, з другога – надзея на магчымасць пераадолення існуючых праблем. Дарэчы, у мінулым годзе «Вій да Кудрама» стаў пераможцам першага ўсеўкраінскага тэатральнага фестывалю «Гра» і быў удастойны нацыянальнай тэатральнай прэміі ў намінацыі «Лепшы драматычны спектакль». Заўтра, да дня нараджэння мастака-манументаліста Владзіміра Крываблоцкага на Беларусь-3 выйдзе праект «Майстэрня. Гісторыя аднаго мастака». Яго называюць упартым праўдарубам, які заўсёды дамагаецца свайго. А ён усяго толькі робіць гэты свет прыгажэй. Манументальны ва ўсім Владзімір Крываблоцкі і яго пранізлівыя творы ў праекце «Майстэрня. Гісторыя аднаго мастака». Заўтра ў 23:00 на Беларусь-3.
А зачем жить, если ты не знаешь, что такое заплакать, что такое, когда ты получаешь больно на сердце, когда ты не влюбился, что-то жил. Спектакль «Кропкі на часовай восі», пераможцу 5-й нацыянальнай тэатральнай прэміі ў намінацыях «Лепшая праца сцэнографа» і «Лепшы спектакль па творы сучаснага беларускага аўтара» заўтра пакажуць у Бабруйску. У яго аснове дакументальныя фатаграфіі, якія ўвайшлі ў падборку 40 лепшых фатаграфій за 100 гадоў. Пастаноўка складаецца з 8 навел беларускага драматурга Дмітрыя Багаслаўскага. Яны не звязаныя паміж сабой сюжэтам або героямі, але аб'яднаныя агульнай ідэяй веры ў чалавека, у асэнсаванасць і прыгажосць яго існавання на зямлі. У Гродзенскай гарадской выставачнай зале на Ажэшка гэтымі днямі прадстаўлены фотапраект Ірэны Гудзіеўскай «Сімвалы Беларусі ў пошуках», прысвечаны году малой радзімы. У экспазіцыі каля 90 твораў, якія раскрываюць прыгажосць нашай краіны. На пейзажных здымках можна ўбачыць зуброў, лён, хлебныя палі, пушчу і замкі. За кожным пейзажам шчырая гісторыя, за кожнай фарбай павер'е, звычай або песня. Выстава працуе да 28 лютага. І яшчэ. На мінулым тыдні падчас мінскай міжнароднай кніжнай выставы «Кірмашу» былі падведзены вынікі 58-га нацыянальнага конкурсу мастацтва кнігі. Гран-пры быў адзначаны вялікі гістарычны атлас Беларусі ў 4 тамах выдавецтва «Белкартаграфія». Мы сустрэліся з галоўным рэдактарам выдавецтва, каб павіншаваць з перамогай і не толькі. Здравствуйте, Галина Павловна. Мы поздравляем создателей Большого исторического атласа Беларуси с победой в конкурсе искусства книги. Последние десятилетия история страны достаточно интенсивно исследуется, переосмысливается, появляются новые издания. В чем на их фоне особенность и уникальность вашего? Это первое полное такое научно-справочное картографическое издание, которая отражает историю Беларуси от древности до теперешнего времени. То есть до сегодняшнего момента таких фундаментальных произведений ни в Беларуси, ни на постсоветском пространстве не было. Более 10 лет понадобилось на создание вот этого произведения. Более 400 карт содержат вот эти 4 тома. И каждая карта, большинство из них уникальна, то есть создавалась впервые, учитывая наработки современных историков и картографов. Историческое наше прошлое отражалось и в учебной литературе, и в картах, и в атласах, а также в изданиях «Энциклопедия истории Беларуси». Но так в едином формате и наиболее полном этого не было. Помимо наработок современных историков, здесь есть разделы, которые посвящены старожитным картам. Кроме карт, каждому разделу даны статьи, которые позволяют раскрыть содержание, которое отражается на картах. А как создатели «Атласа» пришли к тому, что издание должно существовать? В 1958 году в Беларуси был выпущен «Атлас Белорусской ССР», первое комплексное картографическое издание, но история там занимала всего порядка 10 страниц. В 2002 году был издан на нашем предприятии Национальный атлас Республики Беларусь. И вот, работая над созданием этого атласа, ученые задумались, хорошо бы создать такое произведение, которое бы историю Беларуси отражало полно на протяжении всего исторического прошлого в едином издании. Эта идея была поддержана Республиканским унитарным предприятием «Белкартография». И это произведение, благодаря усилиям историков и картографов, вышло в свет. Каждый из 4 томов отражает определенные исторические периоды. Чем обусловлена именно такая периодизация? В основу периодизации положены основные судьбоносные этапы этногенеза белорусов. Беларусь, являясь таким мостиком между Западом и Востоком, не раз становилась ареной войн, административно-территориальных изменений и входила в различные государственные образования. И поэтому, когда определялись периоды, по которым будет представлено события исторические в каждом томе, придерживались принадлежности белорусских земель к какому-то государственному образованию. В данном случае периодизация идет по принципу: первый том отражает события исторического прошлого от первого появления человека на белорусских землях,
до 1569 года, до Люблинской унии. Второй вот том с 1569 года и до по делу Речи Посполитой 1795 года, когда земли Речи Посполитой вошли в состав Российской империи. И третий том посвящен нахождению белорусских земель уже в составе Российской империи. Четвертый том 1917 и до теперешних дней. Четырехтомник весом более 10 килограмм. Не планируется сделать его более компактным? Начаты работы по созданию однотомного издания «Атласа». Будет порядка 400 страниц. Планируется электронная версия, поэтому будет он доступен всем, кто интересуется историей нашей родной Беларуси. Галина Павловна, спасибо всем создателям Большого исторического атласа Беларуси. И мы еще раз поздравляем вас с заслуженной победой. І на гэтым пакуль усё. Пазнавайце больш разам з намі, падтрымлівайце культуру і заставайцеся на Беларусь 3.